Добрый день, меня зовут Усеволод Шишко. Я вучуся у 5 А класе Державной установы адукации гімназія з беларускай мовай навучання номер 23 города Мінска. Ларыса Генюш, буслы. Да зямлі беларускай, да каханай зямлі, зноў вяртаюцца гусі, зноў вяртаюцца буслы, ды лятуць жураўлі. Закружылі над зельвай, паляцелі дамоў. На гняздо свое села пара чорная з белым даўганогіх буслоў. І ляскочуць ад рання і будуюць, як мы. Цэлы дзень ад світання ўсё ўдваіх да змяркання свае гнёзды дамы. На высокай таполі бусел кладку кладзе, толькі бліжэй да сёлаў, да працоўнае долі простых нашых людзей. І хоць зноў ім на зіму у чужы край адлятаць, як жа гэту радзіму, хлебароднае дзіва, як яе не кахаць?